Добрый вечер, дорогие сябры. Вітаю, шановные коллеги, письменники, перакладчыкі, люди неабыякавыя да літаратуры, не толькі празаікі, але сёння безумоўна размова пойдзе навокал чалавека, які хутчэй пісаў і рэдагаваў прозу і ёсць вялікім патронам найбуйнейшай, найпрыкметнейшай беларускай, а ў нейкім сэнсе і беларуска-польскай, бо непасрэдны масток у між культурамі, літаратурнай узнагародай імя Ежы Гідройця. 10-й год адбываецца у нас прэміяльны працэс, і ў прынцыпе час падводзіць нейкія папярэднія вынікі, хваліць сябе з яшчэ большым імпэтам, крытыкаваць сябе, калі ёсць за што. І адметная наша прэмія ў чымсьці прабуксоўвае і не да канца выконвае свае функцыі. Хоць, можа быць, мае шаноўныя суразмоўнікі пераканаюць мяне наадварот, што ўсё цудоўна і прекрасна. Хай бы сёлета праблемы з прэміяй Гідройца увогуле былі найгоршым, з чым сутыкаецца беларускае грамадства, беларуская культура, беларускі пэн-цэнтр, незалежны саюз беларускіх пісьменнікаў, якога таксама варта згадаць, бо ўсе мы суарганізатары гэтай цудоўнай узнагароды. Размаўляем мы у прекрасным таварыстве. Апошняга па часе лаўрэата прэміі, вось ён заценены, сядзіць, я спадзяюся, зараз выйдзе на святло з теню, пісьменнікам і журналістам Сергеем Дубаўцом. Пакажыцеся нам, калі ласка, спадару Сергею, прывітайцеся. Размаўляем мы з першай намесніцай беларускага пэна, паэткай і арганізатаркай вельмі шмат чаго. У апошнія гады на яе плечы шмат арганізацыйнай працы ў сувязі з прэміяй Гідройца упала, з Тацянай Недбай. Прывітанне, Тацяна. Вельмі прыемна. Размаўляем мы сёння, дыскутуем мы сёння з вельмі шаноўным Янам Максімюком, які з аднаго боку ёсць літаратарам і журналістам, які сочыць, піша, дыалагізуе на хвалях радыё Свабоды з удзельнікамі прэміі, а з другога боку ёсць мастацкім перакладчыкам, прычым у два бакі, як на беларускую, так і на польскую з беларускай. Таму, можа быць, шаноўнаму Яну сёе-тое больш відочна альбо іначай бачна, чым бачыцца наіўным нам у сярэдзіне выключна беларускага літаратурнага працэсу. Вітаю вас, Яня. Ну і з першым пытаннем бадай што звярнуся да Тацяны. Не ведаю, сур'ёзнае яно ці з налётам іроніі. Я думаю, што Тацяна Недбай ад пачатку прэміі Гідройца 10 гадоў сочыць за ёю, але спачатку як чытачка з дыстанцыі, а апошнія гады як непасрэдная актыўная арганізатар. Тацяна, ці змянілася твоё стаўленне да прэміі Гідройца ў апошнія гады, калі даводзіцца непасрэдна трымаць на сабе гэты працэс? Што стала бачыцца інакш? Дзякуй, Андрэй. Я б сказала, нават трымаць не працэс, а ўдар, таму што з першых самых год майго сачэння за гэтай прэміяй, як працэс, я заўсёды верыла ў каманду, якая гэта робіць, і заўсёды уважліва сачыла, і заўсёды намагалася мець нейкую эмпатыю да тых, хто гэта робіць, таму што разумела, што гэта людзі робяць з найлепшых памкненняў, з найлепшых
інтэнцыі ў дачыненні да беларускай літаратуры і да працэса, і было відавочна, як з года на год штосьці мяняецца, і мяняецца так, каб зрабіць гэты працэс больш празрыстым, больш зразумелым чытачам і больш такім як бы інклюзіўным, што ли, як сёння можна было б сказаць. І ў гэтым сэнсе, калі таксама было відавочна, таксама такі быў прыкры факт, відавочны, прыкры альбо не прыкры, што гэта все з памкненне каманда, якая займалася гідройцам, сутыкалася з вельмі інтэнсіўным супрацівам з боку супольнасці, інтэнсіўным супрацівам альбо матываваным тым, што выйгралі тыя, хто чакаўся, альбо нейкімі іншымі меркаваннямі. Адным словам, усё гэта як бы такое знаходзіла непаразуменне, і я бачыла гэты дыскамфорт людзей, якія хочуць зрабіць як найлепш, і супольнасці, якая не хацела прымаць гэтага як найлепш. І калі я за гэта бралася, гэта было ў пэўнай ступені з адчаю, таму што ты бярэшся за штосьці, што як бы гарантавана прынясе табе праблемы, хаця пры ўсім пры тым, што ты будзеш хацець гэта зрабіць як найлепш. І можна знайсці сотні тлумачэнняў і патлумачыць, чаму супольнасць так успрымае, чаму аўтары, чаму тое, чаму гэта. Моманты, якія мы паспрабавалі знівеляваць, моманты супольнасці, гэта калі мы паспрабавалі аргкамітэтам выбраць журы так, каб яно складалася пераважна не з пісьменнікаў, а з літаратуразнаўцаў і з крытыкаў літаратуры, з выкладчыкаў літаратуры, то з людзей, якія найменш былі б заангажаваны ў прадукцыю літаратурнага тэкста, а найбольш у крытыку гэтага тэкста, у рэфлексіі з нагоды яго з'яўлення і такім чынам мінімізаваць нейкія рызыкі. Адным словам, увесь час прэмія Гідройцаў, хоць ёй ўжо сёння 10 год, гэта увесь час нейкі працэс, у якім мы спрабуем знайсці нейкія падыходы, якія б задавольвалі б супольнасць. У гэтым мы, канешне, не маем ілюзій, заўсёды ніколі, я б сказала так, што не задаволіш усіх, ніколі не будуць усе чальцы супольнасці ўспрымаць прэмію. Можа быць, гэта, канешне, праблема нашай камунікацыі, можа быць, не толькі нашай камунікацыі, можа быць, гэта праблема разрозненасці супольнасці, негатовасці яе і амбіцыі, якія ў ёй існуюць, і недаацэненасці, якая існуе, безумоўна, аб'ектыўна, не суб'ектыўна, а аб'ектыўна існуе ў нашым полі, таму што няма рынка, няма магчымасці быць ацэненымі сваімі чытачамі. І гэта вялікая праблема для аўтараў, для чытачоў таксама, якія хацелі б бачыць сваіх аўтараў ацэненымі. У гэтым сэнсе хочацца сказаць адно, чым больш прэмій, тым больш прызнання, і ў гэтым няма ніякай манаполіі на прэміі. Тое, што з'явілася прэмія Гідройца, гэта не азначае, што гэта проста самае найлепшае. Гэта найлепшае на меркаванне журы экспертнага, якое збірае ПЭН, Саюз і іншыя суарганізатары. Тут не варта складаць усю адказнасць на ПЭН. Звычайна гэта так, як бы ПЭН становіцца адказчыкам па ўсіх хібах у нашай сітуацыі. Но тым не менш, вось гэта экспертнае журы, да якога ні кіраўніцтва ПЭНа, ні кіраўніцтва Саюза не маюць дачынення, акрамя таго, як збіраюць гэтай журы на пачатку працэса, і далей ужо мы толькі сустракаемся з вынікамі працы гэтага журы, а вынікі працы бываюць вельмі непрадказальнымі нават на момант засядання, нават кароткага спіса, калі лічыцца, што адзін хтосьці фаварыт, а пасля атрымліваецца па выніках кароткага спіса, што фаварыт іншы. Гэта все экспертнае журы, і гэтым я не перакладаю адказнасць, а толькі падкрэсліваю адказнасць экспертнай супольнасці, таму што ўсё ж такі мы абіраем не апошніх людзей у полі, мы абіраем значных экспертаў. З іх тут прысутныя спадар Сергей і Андрэй таксама быў неаднойчы удзельнікам журы. І заўсёды гэта журы складаецца з некалькіх галасоў, гэта альбо кансэнсус, альбо большасць галасоў, але ў тым ці іншым разе, што не вырашае адзін чалавек у гэтай супольнасці.
І на маю думку, гэта вельмі класны прадукт сёння пры ўсіх магчымых крытыках, пры ўсіх магчымых, крытыка, безумоўна, ёсць. Гэта штосьці, што ў нашай супольнасці на сёння вызначае кароткі спіс, на мою думку, гэта найлепшае, што ў нас ёсць, а далей ужо хто з'яўляецца пераможцам, я заўсёды прымаю рашэнне журы. У гэтым сэнсе я ніколі не крытыкую рашэнне журы, падабаецца нам ці не. Але я разумею, што вот кароткі спіс гэта найлепшае ў нашым поле. Асцярожна са словамі. Я заўсёды прымаю рашэнне журы. Ты яго акцэптуеш, ты яго ухваляеш, ты пагаджаешся. Як суарганізатар, які меў дачыненне да выбару журы, я прымаю рашэнне гэтага экспертнага пула, які мы сабралі, таму што вот сёлета яны лічаць, што гэта найлепшае з выдадзенага за мінулы год у беларускай літаратуры. І ў гэтым сэнсе я павінуюсь, як я б хацела, каб большасць успрымалі так, таму што насамрэч, у сэнсе, што гэта так гучыць трошкі дзіўна, павінуюся, таму што як такая вот пакора, але насамрэч мы абіраем экспертаў, якія вырашаюць. Ні я, ні хтосьці іншы з кіраўніцтва не мае дачынення да гэтага рашэння, мы проста дэлегуем гэта экспертам, абраным сумесна пэнам і саюзам пісьменнікам. І гэтыя эксперты, гэты пул экспертаў пасля працуюць і вызначаюць, і на ўзроўні каардынатараў прэміі і экспертаў гэта рашэнне прымаецца. А мы тут проста назіраем далей уже за працэсам і толькі можам здзіўляцца, захапляцца, але прымаць. І я прымаю. 10 гадоў таму пытанне да Тацяны, але можа быць і не толькі да яе. Далучайцеся, шаноўныя Сергею, Яне. 10 гадоў таму арганізатары, выбраўшы патрона, напрамак, сфармулявалі класічныя ўжо 4 мэты, ёсць у статуце ўзнагароды, пачынаючы ад ушанавання памяці Ежы Гідройца, культавого рэдактара, шаноўнага Менчука, ад нараджэння і будавальніка мастоў, не толькі культурных, але і палітычных. Але з ім, здаецца, усё больш-менш ясна, чым 10 гадоў існавання прэміі у некалькі разоў часцей стала згадвацца імя Ежы Гідройца, і гэта, у прынцыпе, добра. Не ведаю, ці ператварылася згадванне ў чытанні ягоных тэкстаў, нават калі не, але ён увайшоў у шырэйшую чытацкую свядомасць як патрон прэміі. А вось што да астатніх сфармуляваных, артыкуляваных мэтаў, спрабую працытаваць сёе-тое. Паглыбленне польска-беларускіх стасункаў у галіне культуры, папулярызацыя сучаснай беларускай літаратуры не толькі ў Беларусі, але і ў Польшчы. Спрыянне выхаду творчасці беларускіх пісьменнікаў на міжнародны ўзровень. Мне здаецца, што калі з Беларуссю таксама ўсё больш-менш ясна, добры ці недобры Гідройц, але лепшыя ўзнагароды, парафразуючы вядомую гістарычную постаць, у нас для вас няма. Як вот з сітуацыяй культурных мастоў і вядомасцю беларускіх пісьменнікаў за мяжой? Ці ўдалося сунуць хоць на міліметр у нейкі пазітыўны бок сітуацыі? Як вам бачыцца, шаноўныя калегі? Я, можа быць, пачну адказ на гэтае пытанне, а пасля перадам слова сваім калегам, якія расказалі, бо я пачну як суарганізатарка гэтай прэміі, а калегі могуць расказаць, як з іх боку гэта бачыцца, як з боку рэцыпіентаў. З майго пункту гледжання мы спрабавалі зрабіць пэўныя крокі для таго, каб прасунуць гэта. Ведаю, што ў першыя гады Гідройца была спроба забяспечыць пераклады на польскую мову лаўрэатаў прэміі. Хтосьці выдаваўся, хтосьці не выдаваўся. Пытанне, наколькі гэтыя пераклады пашыраліся, наколькі яны дасягалі свайго чытача, гэта вялікае пытанне. Гэта ўжо не ляжыць у прасторы нашай адказнасці.
Мы год два таму паспрабавалі зрабіць такую паездку шорт-лістараў у Польшу для таго, каб сустрэцца з выдаўцамі польскімі. І нават была задума дзейнічаць як такі своеасаблівы інстытут беларускай культуры і літаратуры у Польшчы, каб, бо у нас як у ПЭНа, як у Саюза, як у такога цэлага кангламерата арганізацый беларускіх ёсць каля 10 беларускіх прэмій у розных жанрах, і кожны год вызначаецца пэўная колькасць шорт-ліста, пэўная колькасць удзельнікаў шорт-ліста, якая фактычна з'яўляецца зрэзам найлепшага ў розных жанрах, што выдаецца ў Беларусі. І мы думалі пачаць з Польшчы, што называецца трэніравацца на коціках, у добрым сэнсе гэтага слова, для таго, каб паказаць польскім выдавецтвам на ўзроўні, ёсць выбар беларускіх экспертаў, шорт-ліста, ёсць пэўныя электронныя творы, вы можете з імі азнаёміцца, вы можете выбраць, што для вашага польскага рынка можа быць цікавым. Тут ёсць праблема, таму што беларускі рынок і польскі рынок гэта дзве розныя сутнасці. Польскі рынок перадусім існуе, і тут ён кіруецца інтарэсамі чытача, ён кіруецца інтарэсамі таго, што будзе прадавацца альбо не будзе прадавацца. Можа быць, на сённяшні дзень акурат мы маем у сувязі з нашай складанай сітуацыяй палітычнага крызіса добрыя стартавыя умовы для таго, каб мець зацікаўленасць з боку польскага чытача. Усё адно патрэбны нейкія агенты, а гэтай структуры не створана, не развіта, і тут былі б дарэчныя высілкі, можа быць, нейкага такого, не ведаю, кансорціума арганізацый, якія дапамаглі. У ПЭНа ёсць гэтыя шорт-лісты прэмій па розных кірунках, у тым ліку па гідройцы, які найлепшую прозу беларускамоўную адзначае. Каб пераканаць польскага выдаўца, каб прадаць яму, у добрым сэнсе слова прадаць гэтыя творы, патлумачыць, чаму яны могуць быць цікавыя польскаму чытачу. Гэта вельмі важная праца, а у гэтай нішы на сёння не займае ніхто. Можа быць, хтосьці з такіх арганізацый пасярэднікаў паміж Польшай і Беларусю мог бы заняцца гэтым. І я б зараз, можа быць, скіравала б гэтае пытанне да спадара Яна. Можа быць, ён бы падказаў, хто б такім мог бы заняцца, альбо як гэта бачыцца з польскага боку, таму што акурат спадар Ян так ці іначай рэпрэзентуе гэты польскі бок і можа штосьці нам параіць, а мы з удзячнасцю да гэтага прыслухаемся і, можа быць, у наступныя сезоны заплануем. Якім чынам можна было б прабіцца да польскага чытача з тым, каб пасля мы маглі мультыплікаваць гэты досвед і прабіцца да іншых чытачоў хаця б для пачатку суседзяў Беларусі, а пасля ўжо і далей. Калі б, скажам, калі ўжо, скажам, мяне выклікалі польскі бок, я за польскі бок не буду гаварыць за свой бок, скажам, і ён такі больш беларускі, чым польскі. Але я быў заматаўся у гэты працэс, як бы, скажем, прамоцыі беларускай літаратуры, і у мяне ёсць, як бы, такі асабісты персанальны досвед, я пра яго раскажу. Яшчэ перад прэміяй Гідройця мы ўжо пачалі, як бы, скажем, прамаваць. Мы, я кажу пра беларусаў беластоцкіх, прамаваць беларускую літаратуру, і там было, пакуль выстартавала прэмія Гідройця, было, як бы, скажем, такія ў маім жыцці два этапы прамоцыі. Гэта адзін быў з іх беластоцкі, калі, скажем, высілкамі беластоцкіх беларусаў, якія былі арганізатарамі, шукалі спонсара і перакладчыкамі, нам удалося выдаць у Беластоку 4 кніжкі беларускіх аўтараў у польскіх перакладах. Гэта быў Адам Глобус, ягоныя дамавікі, гэта быў Уладзімір Арлоў, быў таксама Васіль Быкаў са сцяной, і была анталогія беларускай паэзіі, новай беларускай паэзіі. Гэта быў, скажем, такі беластоцкі, абсалютна, я б сказаў бы, такі партызанскі, вельмі мясцовы праект, які, у нейкім сэнсе паказаў палякам гэтую літаратуру, такі першы крок. Потым быў вроцлаўскі этап, пра які можа расказаць і Андрэй, ён, як бы, скажем, там быў адным з мазгоў гэтага праекту. Ён разам з Лявонам Баршчэўскім яны прапанавалі аўтараў у так званую беларускую бібліятэку, якую выдаваў
коллегиум Усходней Европы во Вроцлаве, такая культурная институция. Это я кажу культурная институция, бо выдавецкая справа была для іх таким побочным як бы заняткам, яна бы не было галоўным заняткам, так што гэта не было класычнае выдавецтва, але кнігі, якія прапанаваў Андрэй разам з Лявонам, былі настолькі добрыя, і калі яны мне прапанавалі, скажем, ці вось Ян, ты бы не захацеў перакласці, я адразу пагаджаўся, бо гэтыя аўтары, гэтыя кнігі мне падабаліся, і там, скажем, я таксама прыклаў руку да перакладу некалькіх аўтараў, у тым ліку, скажем, і выбар вершаў Андрэя, кніжка Валянціна Акудовіча, кніжка Алеся Разанова і кніжка Ігора Бабкова. Ну, я б сказаў бы, гэта ўжо быў крышку шырэйшы абсяг дзейнасці Вроцлава, чымсьці, скажем, наша беластоцкая ініцыятыва, але яна скончылася таксама на нулявых. Ну, а прэмія Гідройца стартавала ў 2012 годзе, і калі гаварыць канкрэтна, ці паўплывала яна на тое, што штосьці Польшчы зрабілі ў сувязі з гэтай прэміяй, то я скажу, што паўплывала, але вельмі слаба, бо калі я гляджу на гэтых 9 лаўрэатаў прэміі, то з гэтых 9 лаўрэатаў выйшла толькі одна кніжка. Выйшла ў польскім перакладзе кніжка Зміцера Бартосіка «Быў у пана Герабейка Гаварушчы». Гэтая кніжка, якая, скажем, арыгінальна выйшла ў бібліятэцы Свабоды. Ну, я крышку ведаю больш пра гэтую справу, таму што я і таксама прыклаў руку, не ведаюць, скажем, тое выдавецтва, якое занялося, это выдавецтва вельмі нішавае, называецца Фундацыя суседзі. Гэта у Беластоку яно месціцца, людзі, скажем, вось зацікаўленыя, каб паказваць і беларускую літаратуру, і літаратуру наогул з-за усходняй мяжы. Як гэта пачалося, проста сам аўтар Бартосік напісаў мне, што вось ёсць як бы магчымасць выдаць гэтую кніжку, ці я б не мог на спробу перакласці 2 тэксты з гэтай кніжкі, бо яны хочуць напісаць грант выдавецкай. Фундацыя суседзі у Міністэрства культуры. Ясная справа, што эта фундацыя суседзі гэта не нармальнае выдавецтва, якое, скажем, зарабляе грошы, а яно таксама шукае падтрымкі, дзе можна, і прыватнай, і дзяржаўнай. Я тыя 2 апавяданні пераклаў, яны, відаць, і атрымалі гэты грант, бо потым праз год выйшла кніжка ў перакладзе Марціна Рэмбача ў Беластоку. Так што вось, я б сказаў бы, ёсць, як бы, скажем, калі ўжо казаць, а ці паўплывала прэмія Гідройца, можна падаваць прыклад Бартосіка. Іншыя кнігі, іншых лаўрэатаў. Я на хвілінку, вы дазволіце, увайду тут з словам. Калі вы ўжо гаворыце пра лаўрэатаў, то так, напраўду, для мяне якраз новая інфармацыя пра Бартосіка, затое я дадам інфармацыю пра лаўрэата. Колішні лаўрэат Владимир Некляев з'явіўся па-польску, пераклад рамана «Аўтамат з газіроўкай, з сіропам і без». А калі ўвогуле згадваць прызёраў, то, відаць, можна дадаць. Дарэчы, з першай шесцёркі, з першага ўжо легендарнага 10-гадовай даўніны, ніхто з прызёраў не быў перакладзены і выдадзены, затое быў перакладзены і выдадзены шорт-лістар Александр Лукашук, ягоная кніга «След мотылька Освальд у Менску». Зразумела, што важная, можа быць, не столькі беларуская літаратура, колькі сусветна вядомая постаць героя, упісаная ў менскі кантэкст, уплывала на цікавасць да кніжкі. І трэба сказаць, нечакана, можа быць, для яго старэйшых калегаў цікавасць да кожнай кнігі Андрэя Адамовіча. Кожны яго выхад заканчивается польскім перакладам у люблінскіх варштатах культуры. І аповесць невялічкая «Таўсціла і лешч», і большы ўжо раман «Песня пра Цімура», абедзве ў перакладах Богдана Задуры з'явіліся ў Польшчы.
Вось мне адразу хацелася як бы надоўга не пазбаўляць слова Яна, каб, можа быць, Ян як беларускі і як польскі чытач адначасова скаментаваў. Наколькі вось выбар гэтых пералічаных аўтараў, да, уключна з Бардосікам, да, ёсць рэпрэзентатыўны, дае нейкае ўяўленне пра беларускую літаратуру, а з другога боку, ну, ці можна сказаць, што увага да гэтых кніжак хоць нейкая ды ёсць па-за вузкім колам арганізатараў і прамоўтараў, якія часам на энтузіазме, на любові робяць штосьці, што, ну, ці не для сябе выключна і найбліжэйшых калегаў мы гэта робім, як вам здаецца? Ну, это цяжкое пытанне. Як бы, скажем, я не магу улезці ў скуру такога чытача, польскага чытача, таму што я гэтыя тэксты ўсе, якія перакладаюцца, чытаю па-беларуску. Але вось, калі вы, Андрэю, сказалі ўжо пра гэтыя варштаты культуры, я там выбачаюся, што якраз забыўся пра Някляева, але калі вы сказалі пра варштаты культуры, я б хацеў іх таксама асабліва згадаць, таму што з такіх выдавецтваў, якія, я б сказаў бы, паміж зусім нішавымі праектамі і майстрымямі выдавецтвамі знаходзяцца недзе паміж, то гэта якраз люблінскія варштаты культуры, якія нацэльваюцца на беларускую і на украінскую літаратуру. І там, скажам, варта згадаць не толькі Андрэя Адамовіча, шортлістера, так, якога яны выдалі, 2 кніжкі. Там яны таксама выдалі кніжку Альгерда Бахарэвіча «Медычную энцыклапедію», выдалі я маю якраз пакажу. Выйшла нядаўна кніжка Владзіміра Арлова «Парушнік Пятровіч» і «Прапаршчык здань», баллады. Тоўстая кніжка, салідна выдадзеная. Выйшла кніжка, ўжо, скажам, Юліі Тимофеевай. Выйшла кніжка Сергея Прылуцкага «Патрыятызм для чайнікаў». Ну і гэта, я б сказаў бы, у параўнанні з гэтымі беластоцка-вроцлаўскімі ініцыятывамі гэта яшчэ крок напераду, бо я сказаў бы, што варштаты культуры гэта таксама не чыстае выдавецтва, гэта інстытуцыя культурная, але выдавецтва ў іх вельмі сур'ёзнае і саліднае, і гэта ўжо, скажам, крок напераду ў параўнанні з тым, што я гаварыў раней. Ёсць таксама яшчэ другое выдавецтва, пра якое варта сказаць, якое таксама знаходзіцца недзе на дарозе паміж нішавым праектам, а майстрымам і выдавецтвам польскім. Это выдавецтва «Погранічча» ў Сейнах. Вось выйшла нядаўна там у гэтым выдавецтве кніжка Андрэя Адановіча «Фантомныя радасці», па-польску «Забавы фантомовыя». Ну і неўзабаве, я маю надзею, неўзабаве закончыцца эпапея з выданнем якраз у гэтым выдавецтве «Сарокіна шыбеніцы» Альгерда Бахарэвіча у перакладзе маім і майго сына. Гэта эпапея ўжо цягнецца, 4-й год ужо пачаўся, скажам, але, здаецца, яна паволі фіналізуецца, да канца году гэтая кніжка там з'явіцца. Так што гэта, калі, скажам, не глядзець толькі на лаўрэатаў, але на тых людзей, якія патраплялі ў шорт ці лонг-ліст Гідройця, яны у нейкім сэнсе у Польшчы заіснавалі. Ігор Бабкоў, лаўрэат з 2014 году, ну, што праўда, я не чуў, каб, скажам, перакладалі ягоную хвілінку, але ягоная кніжка раней выйшла у перакладзе Малгажаты Бухалік, гэтыя ягоныя апавяданні пра Плакоцкага і ягоныя цені. Так што я сказаў бы, як на беларускую літаратуру, якая яшчэ гадоў 15 таму ці 20 назад была ў Польшчы, новую літаратуру, зусім невядомая, ёсць нейкі крок напераду, але яшчэ далекая дарога, каб гэтыя кніжкі пачалі з'яўляцца у такіх мейнстрымах выдавецтвах, якія, скажам, з выдання кніжак зарабляюць грошы, не карыстаюць грантаў, і якія могуць рызыкнуць выдаць кніжку дэбютанта на польскім рынку, некага невядомага, і паспрабаваць яе прамаваць і прадаць. Я, можа, яшчэ забыўся яшчэ пра адну выдавецкую ініцыятыву. Яна, магчыма,
такая толькі аднадзённая, гэта у Быдгашчы сёлета выйшла міні-анталогія беларускай літаратуры. Гэта не выдавецтва, скажем, прафесійнае, а фундацыя, Бydgoska фундацыя вольнай мыслі выдавала. Кніжка выйшла, я б сказаў бы, стараннямі людзей, якія рэдагуюць бydгosкі часопіс «Фабулярыі» літаратурны. Чаму я гэты часопіс паказваю? Ён проста, ягоны наклад 700 экземпляраў, і ён прадаецца у сетцы распаўсюду «Эмпік» па ўсёй Польшчы. І менавіта да гэтай кожнага нумару часопіса была далучаная кніжка «Всход культуры», міні-анталогія беларускай літаратуры, то бок, як бы скажам, 700 экземпляраў гэтай кніжкі, я думаю, разышліся, паколькі, скажам, фундацыя не друкуе тога часопіса толькі, які не распрадаецца. 700 экземпляраў гэта тое, што распрадаецца па ўсёй Польшчы. Таксама гэта вельмі пазітыўны факт. Ну і паглядзеце, калі мы возьмем пад увагу ўжо згаданага мною паручніка Пятровіча, гэтую міні-анталогію «Всход вольнасці», кнігу Хадановіча «Фандомныя радасці» і «Сароку на шыбеніцы», якая мае выйсці, дык у гэтай модзе выйшла 4 кніжкі перакладныя з беларускай літаратуры, што для мяне на дадзеным этапе вельмі добры паказнік. Дзякуй вялікі, дарагіяне. Я слухаю за змешанымі пачуццямі. Мяне і як аўтара, і як паэта вельмі цешыць поспех як бы беларускай паэзіі на рынку, не на рынку, прынамсі любоў і ўвага з боку пэўных фундацый, ініцыятываў і некалькіх перакладчыкаў. Праўда, пальцаў на руках маіх хопіць, каб пералічыць. Яны заслужаныя, геніяльныя, таленавітыя. Адам Паморскі, Богдан Задура, які вось воюе з цэлым фронтам, можна сказаць, беларускай паэзіі і часам прозы. У паграніччы да Хадановіча на некалькі гадоў раней выходзілі 2 сімпатычныя кніжкі светлай памяці Алеся Разанова і Веры Бурлак. Яны класна былі сустрэты на фестывалі Чэслава Мілаша ў Кракаве, але гэта таксама паэзія. Так на 3/4 нашых прыкладаў паэтычныя. І так сабе думаеш, гэта я не пытанне задаю, гэта я так у голас думаю, ці то перакладчыкам паэзію перакладаць лягчэй, чым прозу, ці ўсё-таки беларуская проза яшчэ не дацягвае, не канкуруе на роўных з паэзіямі. Зразумела, хто ў Польшчы чытае паэзію? Узкае кола адданых аматараў. Хочется долучыць, сёння ўсё-таки у нас культавы рэдактар фігуруе патронам прэміі «Размовы» і іншага культавага рэдактара, які па сумяшчальніцтве і выбітны пісьменнік, лаўрэат прэміі Гідройца, долучыць да «Размовы». Спадару Сергею, вот Таня мимоходом згадала ініцыятывы як бы прасоўвання беларускай літаратуры. У нас з вами ёсць супольны досвед тыдня, які мы разам правялі у Польшчы. Праект задуманы паміж ПЭНам і міністэрствам, здаецца, замежных справаў у Польшчы, якія нас падтрымалі. Нібыта распрацавалі цэлую праграму візіта прызёраў прэміі Гідройца. Я выявіўся шчасліўчыкам, які дапамагаць мадэраваць разам з вашай цёплай кампаніяй выправіўся. Як вы ацэньваеце вот па выніках такога тыдня Варшава, Кракаў, сустрэчы ў рэдакцыях, сустрэчы на тэлебачанні, радыё, нейкія сумесныя абеды і вячэры з дзеячамі польскай культуры. Ці магчыма ўвогуле арганізаваць пераход як бы такой лінгвістычнай і культурнай мяжы? Ці дало гэта хоць штосьці, акрамя нашых цёплых успамінаў і чарговага досведу змагання на культурным фронте? Спадару Сергею. Так, включите микрофон.
я думаю, что у нас были вельмі моцна завышаныя чаканні. Мы говорили про Польшчу як пэўны плацдарм стартавы для выхаду на Нямецчыну і далей. З іншага боку, мы бачым, што на Нямецчыне і далей працэсы ідуць сваім ходам і зусім незалежна ад польскага старту. Я думаю, что все починается все ж таки на Бацькаўшчыне. Прэмія Гідройца існуе у вакууме ўжо ў Беларусі. Вы самі бачыце, што ні рэцэнзій у перыёдыцы, якой няма таксама ўжо, ні нейкіх аглядаў кніг. Ну, як можа не абмяркоўвацца кніга, якая там у поўным спісе, у кароткім спісе, як можна пра яе не гаварыць увогуле? Я вот думаю, для той жа Польшчы, там Чэхіі, Нямецчыны і гэтак далей, для пэўных культурных інтэлігенцкіх колаў это поўны нонсенс. Выйшла 12 кніг, поўны спіс апублікаваны, а пра іх ніхто не гаворыць, абсалютна. Толькі Пен там піша, прадстаўляе у соцсетках. Але гэта мала, это не працэс, это зноў жа нашы завышаныя чаканні, нашы думкі пра то, што мы зможам гэты цягнік, які ніяк не паедзе, саштурхнуць рукамі. Вот чыста таму, што мы напружымся з усіх сіл, там, мы зробім гэта, ну, гэта так не працуе. Досвед паказвае, што гэта так не працуе. Таму на Бацькаўшчыне мы маем поўны нуль у плане літпрацэсу, прамоцыі і гэтак далей. Няма падвышэння продажаў гэтых кніг ад таго, што яны трапілі там у лонг-ліст. Тым не менш, было такое... Я памятаю рэпліку у інтэрнэце выдаўца Геннадзя Вінярскага пра тое, што пасля ўручэння Гідройца Ілюсіну за раман «Лібіда» удалося дадрукаваць 50 дадатковых экземпляраў кніжкі. Пакутлівыя плады Гідройца. Так з'явілася там 300, допустим, экземпляраў пасля 250. Але гэта я толькі рэпліку уставляю. Гэта з аднаго боку. З іншага боку, вот сёлетняе журы прэміі чакала, што кніжак мінулага году будзе менш. Аказалася, нічого не менш. І романы по 700 сторонок, і што самае істотнае, я ж ужо бываў у гэтым журы, я бачу, як вырас узровень, у прынцыпе, вот этого корпусу тэкстаў, які прадстаўлены на прэмію Гідройца. Колькі з'явілася белетрыстыкі, якая проста хапае ротам, як тая рыба, шукаючы гэтае паветра рынку. Нарасло гэтых белетрыстаў. Яно сапраўды цікава чытаецца, трымае ўвагу, яно павінна такое ісці ў масы, абмяркоўвацца, экранізавацца, ды што заўгодна. І там ёсць абсалютна вартыя гэта кнігі. Пры тым, што я падкрэсліваю, што агульны ўзровень корпусу тэкстаў вырас у параўнанні з маімі папярэднімі журэннямі. А з іншага боку, ну, даводзіцца прызнаць праўду, якую сказала Тацяна на пачатку, што гэтаксама як камерцыйнае выдавецтва само не зверне ўвагу на кнігу, на аўтара,
Гэтаксама і літаратурны агент не зверне на яго ўвагу. А чому ён павінен звяртаць? Ён жа працуе на брасткі з выдавецтвам, ён пралічвае варыянты, у тым ліку там і продажы, і все астатняе. І адзінае, што мы назіраем, это колоссальнейшую абсолютно працу самих аўтараў, просто колоссальнейшую. Там, як ты ж Бахарэвіч з Тимофеевой, это колькі трэба рабіць работы дзеля прамоцыі, дзеля прасоўвання сваіх прадуктаў. Можна толькі захапляцца. І я думаю, што тут же якая рэч, сам аўтар далёка не кожны можа і хоча займацца прамоцыяй сваёй кнігі. Хадзіць у выдавецтва, там на ушах вісець у гэтых выдаўцоў, што да вот паглядзіце. Элементарную рэкламу ствараць. Што гэта? Глядзіце, ты возьмеш у руку, будзеш мець рэч. Там такое, ну, умоўна кажучы. І зноў жа вяртаючыся да нашых завышаных чаканняў, калі б удалося вот выйсці на гэты ўзровень, хоць я не ведаю, як заліць ваду ў той паравоз, кіпень, каб ён паехаў рэшце. Як гэты стык будзе пераадольвацца, але мне здаецца, што у такіх прыкладах, як Тимофеева, Бахарэвіча, ну цалкам можа стаць так, што з'явяцца і агенты, і тады справа патрошку пакоціцца. А это вельмі важна, бо сапраўды адна рэч, калі кніжку выдае культурная ініцыятыва, ну, это як бы на радасць, вот, на самопатеху, давайте признаемся, это не робіць для літаратуры вот такого прорыву в свет и так далее. Калі можна дадаць пра... Так, я хотел звернуць увагу. Так, я пагаджаюся з тым, што пакуль беларуская літаратура будзе мець такое, як бы скажем, такі малы абсяг, такую малую зацікаўленасць самой Беларусі, яна, як бы скажем, не будзе прарыву і на міжнародным рынку. Пра Нямецчыну ці Францыю я не скажу, але глядзячы на польскі рынок, я хочу сказаць, што яшчэ далёкая дарога, каб нашы аўтары прарваліся да камерцыйных выдавецтваў, якія б, скажем, выдавалі кніжку масавымі тыражамі і спрабавалі яе моцна прамаваць. Я вось яшчэ раз вярнуся да свайго асабістага досведу і да досведу менавіта перакладу кніжкі «Сорока на шыбеніцы» Альгерда Бахарэвіча. Ну, тут можна сказаць таксама, як бы прэмія Гідройца паспрыяла, скажем, перакладу гэтай кніжкі на польскую мову, таму што мне ў пэўны момант стала, як бы скажем, вельмі прыкра, што вось Альгерд Бахарэвіч не стаў як бы лаўрэатам гэтай прэміі, правда, займаў гэтае другое месца, і ў пэўны момант, як бы скажем, стала прыкра, думаю, а ці я б не мог бы, як бы скажем, дапамагчы пісьменніку паправіць самаадчуванне, і нават не раячыся з ім, я напісаў прапановы 2 польскія выдавецтвы. Ну, не нішавыя, а менавіта такія, як паграніча, скажем, якія недзе на паўдарозе паміж камерцыяй, а таким культурным праектам. Одно выдавецтва напісаў, што вось выйшла такая хорошая кніжка пра тое, сёе і пра іншае. Я б яе мог бы вам перакласці, вось калі ласка, я крыху ўжо перакладаў на польскую мову. Ну, так як наогул, што пішацца ў выдавецтве. Одно выдавецтва не дазвалася, а паграніча якраз адгукнулася, сказала, што яны зацікаўленыя, калі знойдуць грошы, ахвотна бы яны гэтую кніжку выдалі, падпісалі са мной як бы дамову на гэты пераклад. Я яшчэ прыцягнуў сына, і мы гэтую кніжку пераклалі. Але яна ўжо была, пераклад быў гатовы ў 2018 годзе, скажем, кніжка, калі выйдзе ў гэтым годзе, гэта ўжо будзе 3 гады, скажем. Бо гэтыя 2 ці 3 гады выдавецтва не магло знайсці як бы спонсора і грошай. Яно пісала розныя праекты на гранты і нарэшце атрымала. Так гэта выглядае як бы прамоцыя ў Польшчы. Скажем, бяруцца за гэта перакладчыкі, якія вось чытаюць беларускую літаратуру, крыху больш ведаюць, чымсьці хтосьці іншы. Я баюся, што, скажем, цяжка нават было б агенту
Альгерта Брагаревича пробиться на польский рынок. Как я разумею, у него там з'явився агент, який буде пробивать на заход далей от польского рынку. И еще одна, коли можно, проблема, это проблема перекладчиков. Перекладчиков, які ведали достатково добра беларускую мову и пристойно ведали польскую мову, коли могли это перекладать. Коли я гляджу, хто перекладає, так само я маю некие такие пессимистичные думки, тому что не з'являются молодые перекладчики. Богдан Задура, я, это уже перекладчики старейшего поколения. Книгу Бахаревича «Медичную энциклопедию для варштатов культуры в Люблине» перекладала Мира Лукша, моя коллежанка з редакції. Так само перекладчиця старейшого поколения. А якби гэтыя маладыя люди не з'являюцца. І вось у мяне тут книга «Талент до Йонканя» Бахаревича, якая вышла в Вроцлаве. Я гляджу, я колись сказал, что все, я уже свою роль виконав у перекладі на польскую мову, тут з'являються молоді перекладчиці, я гляджу, тлумачення Катажина Бортновська, Катажина Пятковська, Марія Луцевич-Напалков. Особисто я з ними не знайомий, але мені здається, це молоді були перекладчиці. Де вони поділися, чому, як би, скажем, не перекладають, мені тяжко зрозуміти. І тяжко мені зрозуміти те, що коли в Польщі быў час, што адкрыліся, скажем, кафедры беларускай філалогіі ў Беластоку, у Любліні, ў Кракаве, там фактычна не з'явілася хоць аднаго студэнта ці студэнткі, які б, скажем, пасля заканчэння, па атрымання дыплому гэтай філалогіі, паказаў бы нейкі літаратурны талент і ўзяўся перакладаць. Вось гэта сумна. Так што пакуль што, я б сказаў бы, прамоцыя пераклады беларускай літаратуры ў Польшчы прымаюцца вось на такіх старэчах, як я. А можа, нават і старэйшых. Я б дадаў такі да спісу маладзейшых імёнаў, відаць, найцікавейшую з'яву, Йоанну Бернатович, якая Ох, вельмі прикра, у мяне было запісана, што часам пра яе сказаць, тым болей, што яна перакладчыца з Беласточчыны. Яна закончыла ліцэй з беларускай мовай у Бельску, скажам, як бы, скажам, з майго гораду. Так што мне вельмі прыкра, але ў мяне была такая ідэя, каб, скажам, яе таксама сюды уключыць. Так яна зрабіла свой уклад у пераклад якраз гэтай міні-анталогіі «Усход культуры». Ну, і я спадзяюся, што будзе і надалей плённа працаваць. Адзінае, што гледзячы на яе, гледзячы, напрыклад, на яе старэйшага калегу, які відавочна зрабіўся паспяховым прыкметным перакладчыкам беларускай літаратуры у Нямецчыне, такіх перакладчыкаў адразу завальваюць прапановамі перакладання рускамоўнай літаратуры. Часам у іх не заўсёды даходзяць рукі да перакладання беларускіх аўтараў. Але вось пытанне закранутае Яном, коллеги, як вам думаецца, што мы можам і ці можам што-небудзь зрабіць, каб заахвоціць пытанне не толькі польскае, пытанне украінскае, пытанне найбліжэйшых суседзяў, літоўскае, расійскае, нямецкае і гэтак далей. Што мы можам зрабіць, каб сярод перакладчыкаў вырасталі новыя постаці, якія маглі перакладаць беларускую літаратуру? Ці хоць штосьці тут ад нас залежыць. Ну, может быть, я поспробую сказать. Да, и, может быть, ці можем мы, як беларускі бэнд, што-небудзь? Знаете, я скажу так, у меня няма адказу на гэтае пытанне, што мы можам зрабіць. Я думаю, што перадусім, канешне, мы павінны рабіць сваю працу. Андрэю, сёння толькі я расказвала на адной сустрэчы пра перакладчыцкую майстэрню пад тваім кіраўніцтвам. І я думаю, што гэта адна з формаў працы, хаця гэта і пераклады на беларускую мову, але, магчыма, тут можа быць нейкі такі, як бы, люстраны формат працы з перакладамі з беларускай мовы ў нейкай супрацы з
асяродкамі дыяспораў, которые разбіраюцца ў мове, ў літаратуры, такімі як Спадар'ян. Ведаеце, я вельмі часта, з той, чаго я пачынала, я сутыкалася з аднаго боку з нараканнямі ў бок прэміі Гідройца, хаця ведала, што каманда намагаецца зрабіць як найлепш яшчэ з 12-го года, так і па сённяшні дзень сведчу, намагаемся зрабіць як найлепш. Але і чула неаднаразова нараканні ў бок беларусаў, у прынцыпе, беларусаў як метраполіі з перспектывы польскай дыяспоры, што вось вы, маўляў, там беларускую, маўляў, ніхто не хоча ісці вучыцца на гэтую беларусістаку, і, маўляў, тут у нас скарачаецца колькасць месцаў, таму што вы там в Беларусі недастаткова дбаеце пра беларускую мову, і тут як бы няма ахвотных. Але, на мой погляд, гэта такая як бы узаемная праблема. Гэта тое, што мы павінны, не тое, што мы тут павінны, насамрэч, вот тое, пра што казаў Сергей, пра адсутнасць рэцэнзій. Гэта ж все таксама, насамрэч, адсутнасць інфраструктуры. А дзе зараз публікаваць рэцэнзіі? А за што іх публікаваць, калі зачыняюцца выданні, калі немагчымы друк новай літаратурнай Беларусі новага часу, калі дзеяслоў пад пытаннем, калі ліквідуецца ёсць пісьменніку, калі у поле меў маладосць, наўрад ці у лім, наўрад ці прыйдзеш з рэцэнзіямі на незалежных аўтараў, которые не трактуюцца як лаяльныя ў дачыненні да беларускіх уладаў. А калі ПЭН захвочвае такія рэцэнзіі, то адразу трапляе у, альбо арганізатар прэміі Гідройца, ПЭН і Саюз, то адразу трапляе у фокус абвінавачвання ў зацікаўленага боку, максімуму карупцыі. Так. І незалежна ад таго, што гэта не журы замаўляе рэцэнзіі, не вот як усё адно. Як ты не намагаешься зрабіць, падняць рэцэнзіямі гэтую тэму твору, а немагчыма толькі ухвальнымі рэцэнзіямі ж гэта рабіць. Хочацца ж даць свабоду рэцэнзентам, а даеш свабоду рэцэнзентам, тебе вінавацяць у тым, што ты замаўляеш негатыўныя рэцэнзіі, раптам такое. То гэта, канешне, все вельмі прыкрая сітуацыя, і гэта адсутнасць інфраструктуры, яна таксама ўплывае, безумоўна, і мы тут як намагаемся, што называецца, паміж дожджыкам з Гідройцам прабегчыся, каб з аднаго боку арганізаваць працэс, уручыць прэмію, а з іншага боку яшчэ і зрабіць яе цікавай і супольнасці ў Беларусі, яшчэ і за мяжой. І ў гэтым сэнсе я абсалютна зараз не дыскутую з Сергеем, я прымаю ўсе гэтыя, безумоўна, гэта все слушныя, не прэтэнзіі, а поінты, як таго, што нам не хапае, але нам насамрэч не хапае краіны. Нам насамрэч не хапае дэмакратычнай краіны, якая была б нашым домам, і якая б дазваляла б нам там існаваць проста як дома. І таму мы ўвесь час там сабе адваёваем прастору і спрабуем тут сказаць, а вот мы тут пасядзім, а нас пасля тут прыганяюць. Ну, карацей кажучы, гэта такая няўдзячная роля, а мы тут яшчэ і са сваёй прэміяй прыходзім, якая, важная, мы кажам, што гэта важна. І тут вельмі важна, мне здаецца, што утрымліваць вось гэты баланс паміж, з аднаго боку, прэміяльным працэсам, з іншага боку, паміж тым, што можна рабіць, а што нельга рабіць у дадзенай сітуацыі, і паспрабаваць максімальна беларусацэнтрычныя, у шырокім сэнсе гэтага слова, сілы сканцэнтраваць вакол таго, каб максімальна гэты працэс падтрымаць. З Польшчы, каб польскія перакладчыкі, польскія увогуле беларусы Польшчы, якія разбіраюцца ў літаратуры, маглі быць агентамі ўплыву, у добрым сэнсе гэтага слова, маглі б парэкамендаваць нешта выдаўцам, маглі б чытачам нешта парэкамендаваць, маглі б зарганізаваць на сваіх пляцоўках, у сваіх мясцовасцях нейкія прэзентацыі, сустрэчы з чытачамі, не абавязкова пераможцаў, дастаткова шорт-лістараў, таму што гэта ўжо таксама зрэз найбольш якаснага. У Польшчы, у Чэхіі, у Нямецчыне. Гэта выдатна, што у Альгерда Бахарэвіча з'яўляецца, відаць, свой агент, які будзе далей яго піярыць. Гэта вельмі класна, гэта вельмі здорава. Але хацелася б, каб такі агент з'явіўся ў беларускай літаратуры, каб ён быў не персанальным, каб ён быў, можа быць, выбіраў бы штосьці вартае з усяго літаратурнага працэса, і вось гэта даносіў да заходняга чытача у розных альбо ў адной краіне, каб такім чынам да яго сягнуць, але вельмі рада за Альгерда і за Юлю, калі гэта таксама агент Юлі. Да.
Пакуль мне здаецца, вот коллеги слушно оценили, пакуль галоўныя літаратурныя агенты беларускіх пісьменнікаў, самі беларускія пісьменнікі, якія часам 90% сваіх сілаў трацяць на тое, каб пробить головой эту стену, звярнуць на сябе увагу. Часам бывае, што гэта увага на хвілінку прыходзіць, а ты уже запыхаўся, а ты уже воеваў з ветракамі, а ты уже адчуваеш стому і выгаранне у гэтым змаганні. Шановныя калегі, сябры, якія глядзяць нас на YouTube, якія глядзяць нас праз Facebook і іншыя сацыяльныя сеткі, долучайцеся да мяне, гэта значыць задавайце пытанне нашым мудрым і кампетэнтным суразмоўнікам і суразмоўніцы. Гэта будзе яшчэ веселее, у нас яшчэ ёсць некалькі хвілін у эфіры. Я, может быть, одно и то же пытанне задам и Сергею, як сябру журы Гідройца, і Яну, як шматгадоваму заўзятару і літаратурнаму журналісту, які рабіў прагнозы, які разбіраў як бы творы патэнцыйных кандыдатаў. Што б мы перш за ўсё могли б, чтобы вы, нават на субъективные густы и смак, могли пораить не только польскому, але, в принципе, замежному читачу с наиновейшей литературой. Что может быть недочуто, недооценено, недораспиарено? Что у нас распиарено, наверное, здаецца ничего. Сергею Яне. На што б вы звярнулі ўвагу наших калегаў-перакладчыкаў? Я не могу звяртаць увагу на кагосьці, хто сёлета прэтэндуе на прэмію Гідройца, тому што самі разумееце чаму. Вось, я змагу это зрабіць пасля самой прэміі. Так, але гэта можа быць не сёлета. Я разумею, я бачу просто сходу называть прозвішчы іх десяткі. Які-нибудь Борис Петрович оценены дзе-небудзь у Швеции, там выйшло некалькі яго кніжак, на кожную кніжку там по 10-12 рэцэнзій у шведской прессе. Ну вот, калі ласка, толькі працаваць з гэтымі, это ўжо набыткі, это трэба пачынаць ісці далей. Вось, магчыма, гэта, ну немагчыма, а сёння проста іншага шляху, хутчэй за ўсё, не будзе, як не пачынаць, у прынцыпе, можа нават дэбютаваць у літаратуры дзе-небудзь у той же Швеции. Ну, просто доведется колоссально включить свои креативные обороты всем, кто занимается организацией элит-процессу. Колоссально просто креативные, абсолютно іншие, обновленные способы, погляды на саму проблему, потому что мы опынаемся у зусім нестандартной ситуации, але нас много. Мы все горим жаданием, у нас сердце палают, у нас таленты просто з нас аж пруть. И это все повинно иметь выход. Может быть, сапраўды думать про какие-нибудь белорусский дебют у Польши с проведением невеликого фестиваля. Ну, в сенсе, вот, вышла эта премия дебют. А чому б это не зробити фестиваль у Польщі одразу по-польську? Там невеликі будуть твори, це можна позамовляти, знайдете там пару-тройку перекладчиків, да хоч одного. І зробити фестивальчик, притягнути до этого колоссальную увагу преси. Дебют, не маститые прийшли Маркеси з Муракамами, а
дети приехали, читают верши, тут же читаются переклады. Такого можно напридумляць просто гару всяго. Зараз вышел Норвид. Ну, як у Польшчы не провести фестиваль Норвида? Это ж прыгажость, это музыка, это философия, это все на свете. Это то, что вот сходу приходит в голову. Просто давайте зразумеем, что в одном цудоўным месцы на свете мы с вами пакуль ничего зрабіць не зможем. Ну, доводится констатовать, але ясно, что и тут трэба нешта креативить, придумлять, ну, тем не меньше. Давайте это рабіць за мяжой, вось и вырашится, з'явится запыт на переклады, на все на свете, на импрезы, на раскрутку, на промоцию, выплывут агенты, будут этим дебютантам наступную книжку замовляться. Тут некий пачнецца процесс, але уже практычнай размовы. Не то, что мы вас любим, а мы вас. А вот працаваць разом. Ну, нешта такое мне бачыцца. Ну, паколькі мяне выклікалі таксама да адказу на гэта пытанне, я коротка. Мне сходу нічога ў галаву не прыходзіць, што рабіць, як бы усім. Але паколькі ў мяне ёсць ужо, я б сказаў бы, практыка чвэрцьстагоддзя, так я, можа бы, і крышку параіў зрабіць нешта са старога, што, скажем, не робіцца. Ну, по-моему, ситуация ёсць як ёсць. Для беларускіх пісьменнікаў трэба самім старацца шукаць агента ўплыву. Агенты ўплыву – это, скажем, перакладчыкі, якія ведаюць беларускую мову і перакладаюць. Это журналісты, якія могуць напісаць пра ягоную ці яе кніжку у замежнай прасе, ці то ў Польшчы, ці ў Чэхіі, ці ў Нямецчыне. Іншага выхаду няма. Я кажу, мы не праб'емся так кагалам у камерцыйныя выдавецтвы, а трэба рабіць паволі, каб, скажам, не згубіць таго, што да гэтай пары дапрацавалі. Тое, што, скажам, напрыклад, выходзяць кніжкі у Польшчы, у варштатах культуры альбо у выдавецтве пограніча, гэта ўжо вельмі добрае. Трэба шукаць іншых такіх выдавецтваў, некамерцыйных. У Польшчы больш іх за сотню, скажам, такіх розных не абавязкова варшаўскіх структураў і выдавецтваў, якія, магчыма, прымуць, захочуць пашукаць спонсора і выдаць беларускі аўтар. Так што моя прапанова такая агульная – шукаць агента ўплыву. А там было яшчэ пытанне, ці назваць, як бы, скажам, кагосьці, каго варта прамаваць, хто б, скажам, мае шансы. Я думаю, я таксама не буду называць канкрэтных прозвішчаў, але калі браць пад увагу шорт-лісты і доўгія лісты Гідройця, тое найлепшае, што выдаецца у Беларусі і па-беларуску, яно туды патрапляе. Я не кажу, што заўсёды, прынамсі ў маёй ацэнцы, лаўрэатам першае месца атрымоўвае той, каго б я бачыў. Мне так фактычна за апошнія 9 гэтых прэмій, так, 9, толькі 2 разы удалося, як бы, скажам, угадаць, хто будзе першым, і гэта, як бы, са мной пагаджаецца. Але я кажу, калі браць пад увагу доўгі і шорт-ліст, то тое ўсё, што за апошнім часам у Беларусі выйшла, якраз туды і патрапляе. Щирый дякую, дорогие коллеги. Я слухаю одним вухом Сергея и Яна, а параллельно усе званы кляштара у Клостон-Нойбургу гудять и подтверждают слушность ваших заувагаў. Здаецца, саму паветра зараз з намі. Мы больш за гадзіну плённа, ну, плённа пакажа час, ці не плённа, але прынамсі напружана варушым вустамі і разважаем. Наўздагон не магу не падзяліцца пытаннем з Ютьюба. РВ нехта задае нам гэтае пытанне. 2 пытанні, в прынцыпе, у адным. Відаць, да ўсіх, але найперш да арганізатараў. Ці адчуваюць арганізатары прэміі, што грамадству цяпер, цытую, часам не да літаратуры?
ці назіраецца цікаўнасць публікі да ўручэння прэміі ў 2020-2021 годах у сувязі з падзеямі ў краіне? Як вам здаецца? Таня, может быть? Ну, давайте, я поспробую тогда отказать, але скажу такую, знаете, трошки провокативную речь. Скажу так, что мы еще до урушения не дожили, тому не можем сказать про цікавость до урушения альбо не урушения. Летось урушение было в межах фестиваля прадмовы, и не глядзячы на то, что это было пасля крызіснае, вот такое вельмі вострае яшчэ, хотя яно як бы не скончылася, здавалася тады, что это кульминация, але насамрэч кульминация все нарастае и нарастае гэтых рэпрэсій, але тады гэта яшчэ быў час пасля такого, пасля першай хвалі ковіда, калі узрасла цікавасць да міжасабовых сустрэч, людзі хацелі бачыць адзін аднаго, і гэта было вельмі так душэўна, плённа, мне падавалася, гэтае ўручэнне адбывалася. Сёлета да ўручэння мы яшчэ не дажылі, але ў нас з года на год вялікая праблема ў тым, каб зацікавіць выдаўцоў падаваць кніжкі, таму што яны неяк не вельмі хочуць, альбо не разумеюць у тым, што прэмія гэта таксама спосаб падвысіць продажы, альбо таму, што яна не падвышае продажы. Вот ёсць праблема кожны год вялікія высілкі прыкладаць да таго, каб нагадваць і нагадваць выдаўцам, што ёсць такая прэмія, што распачаўся прыём заявак, што, калі ласка, падавайце, што вот паведамце сваім аўтарам, калі самі не хочаце падаваць. Вот мы пераадольваем на пачатку кожнага сезона такую вялікую хвалю, ну не супраціва, а такого пассіўнасці, я б сказала, што кожны раз з пачатку сезона мы пачынаем думаць, а каму гэта ўвогуле трэба. І пасля прыходзім да высновы, што ўсё ж такі гэта трэба, што трэба гэта працягваць і самі сябе матывуем. Але гэта хутчэй за ўсё, я зараз не хацела, каб гэта гучала папрокам выдаўцам, гэта хутчэй адзнака нашай агульнай сітуацыі, такой дэпрэсіўнай, такой вось у сітуацыі, у якой арганізатары прэміі павінны быць яшчэ і аніматарамі. Павінны быць не проста тымі, хто функцыянальна арганізоўвае працэс, а тымі, хто забаўляе выдаўцоў, тымі, хто забаўляе чытачоў, тымі, хто прыцягвае ўвагу. Гэта задача, якую звычайна на арганізатараў прэміі не ўскладаюць, таму што нармальная сітуацыя, прэмія каштоўная сама па сабе, а мы тут спрабуем выконваць адначасова некалькі задач. І як мне падаецца, што больш ці менш паспяхова з імі спраўляецца каманда прэміі, з іншага боку, калі казаць пра цікавасць чытачоў, то мне падаецца, што глеба спрыяльная. Калі летась, зноў-такі, гэта, канешне, не проза, гэта не фокус гідройца, але калі з'явілася вялікая цікавасць, калі з'явілася ўдзячная аўдыторыя, якая захацела календар «Не маўчы па-беларуску» і які шматтысячнымі накладамі стаў распаўсюджвацца, гэта азначае, што патэнцыйны такі патэнцыйны запад з боку аўдыторыі ёсць, што, магчыма, дзесьці трэба разбудзіць, хаця гэта не вельмі папулярнае слова, абуджаныя там і аўдыторыя і так далей. Але што гэта все, карацей кажучы, што все тое, што мы робім, гэта не дарма, толькі нам яшчэ трэба дачакацца ўдзячнасці ад аўдыторыі, якая нам належыць. Я б сказала так. Может быть, по-философску. И да, спадар Сергей. Я думаю, что не дочекаться удячности. Давайте згадаем дворовые сустрэчы, на якіх выступали поэты, якія збирали шмат абсолютно нового народу. Так. Эта удячность, она есть, просто часова, внешние обставины, яе стрымліваюць. Але, в принципе, мы побачили колоссальный потенциал. Люди в турмах сидят и пишут верши, причем классные верши. Это прирастая не только аудитория, это прирастая и сами творцы колькостно и якостно. Это просто некий невеликий альбом литературный отбывается на фоне всего, что у нас тут робится. Тому давайте глядеть не на
запатрабаванасць прэміі, а і вынікаў чакаюць людзі, безумоўна, інтэлігенцыя, дасведчаны, все чакаюць. Это вялікая інтрыга кожны год. Вось. І гэта ў тым ліку дае ім сілы вот это все трываць. Так что патэнцыял каласальны ва ўсіх сэнсах, і летась мы все яго бачылі. Таму ну, відаць, трэба нейкі час ператрываць это все, паспрабаваць не страціць, бо мне такая думка прыходзіла, а ці зможам мы зрабіць гідройцы сёлета. Ну, это была бы для шмат каго катастрофа. А это не наша задача ствараць катастрофу. Шановные коллеги, у меня таксама ёсць некалькі спробаў адказаў на тое ж пытанне, часам не да прэміі, як думаю скептыкі. Слухайте, калі мы складзем руки і перастанем уручаць прэміі, мы зробім вялікую палёгку рэжыму, які зачышчае нашу культуру, зачышчае незалежную думку. Уручаючы прэміі, мы не просто дзесьці там у вежы са слановай косці бавімся у шкляные перлы, да, як сказал бы Гесса, мы дапамагаем прагучаць у тым ліку крытычным і своечасовым галасам, з якіх складаецца культура. А наша культура даўно даведзена апошнія паўтара гады, што культура у умовах нашага супрацьстаяння гэта найлепшая мірная крэатыўная зброя. Вось жа мы вострым гэтую зброю, дапамагаючы, уручаючы прэміі, сам даходзіць. Глядзіце, яшчэ да таго, як закруцілася ў Беларусі, спадар Сергей Дубавец, спадар Сергей Дубавец написал про полон Юрковича, да, написал публицистику, написал репортажи с кожнага паседжання суду. Вось актуальная история культуры и литературы в непосредным своим дзеяннем. Ну и нарэшце яшчэ варыянт майго адказу. Прэміяльнае жыццё – гэта выспачка нармальнасці у ненармальных рэаліях, у якіх мы амаль военных, да, апынуліся. Давайте спрабаваць заставацца людзьмі настолькі, наколькі ад нас залежыць. І прэмія Гідройца адзін з сродкаў будавання чалавечнасці прасторы, да, чалавечнасці ў нялюдскім нейкім атачэнні, у якое трапіць. Коллеги, есть у нас за уваги некие, ну, издагонцы будем? Таня, коли ласка. Я хотела пару слов сказать литерально, что так склалася, что Гідройці, прэмія Гідройці сёлета сталася яшчэ і сімвалам такога супраціву, супраць ліквідацыі беларускага ПН, тому што 9 жніўня ПН быў ліквідаваны, а 10 жніўня быў апублікаваны спіс прэміі, доўгі, поўны спіс, по-моему, прэміі Гідройца, і тады яшчэ каментатары ў соцсетках адзначылі, што вось яно найлепшае сведчанне таго, што нягледзячы на ліквідацыю, ПН працягвае працу. Гэта было не запланавана, але так атрымалася, што вось менавіта Гідройц і спіс прэміі Гідройца стаў першым нашым дзеяннем пасля фармальнай ліквідацыі і рэгістрацыі. Ну і гэта хіба што, я б узяла гэта як дэвіз, як тое, што нас мацуе ўсіх, таму што мы насамрэч працягваем, незалежна ад умоваў, у якіх мы ўсе апынуліся сёлета. Яны нам, безумоўна, перашкаджаюць, але мы працягваем нашу дзейнасць, і прэмія адна з падставовых базавых дзейнасцяў, якая павінна працягвацца. Дякую вялікі. Ну і, відаць, апошняе сёння пытанне, але не можам не адказаць. Не выпадковы для літаратуры і культуры чалавек яго задае. Дзякуй, спадарыня Валентина Аксак, што вы нас глядзіце і цікавіцеся. Пытанне для ўсіх, акрамя Дубаўца, які як сябра журы паставіў сабе ўжо гэты бар'еры да Тані і Яны. Дарагія сябры, а самі вы чые і якія творы сёння з беларускіх творцаў чытаеце і цешыцеся імі як чытач? Майстры культуры, што на вашым пісьму, што на вашым чытацкім стале?
Ну, добра, так я пачну, адказваць на гэтае пытанне. Я стараюся чытаць усе творы, якія, скажам, стараўся чытаць усе творы, якія атрымалі прэмію Гідройца, першую прэмію, так, скажам. Не заўсёды мне гэта ўдалося, я дачытаў до канца. Я маю сваіх улюбёных аўтараў, ці пападаюць яны у прэміі Гідройца, ці не, я не ведаю. Не заўсёды пападаюць. Я читаю и Игоря Бабкова, и Макса Шчура, и Сергея Дубовца, и Владимира Орлова. Все пока что попадаются. Так, и мне здаецца, калі я не маю перед собой, як бы скажем, спісу гэтага сёлетняй прэміі, то там у гэтым доўгім лісце я прачытаў, ну, як мінімум 2 кніжкі. Гэта кніжка Тані Скарынкінай «Райцэнтр» і кніжка Евы Вежнавец «Па што ідзеш, воўча». Магчыма, прачытаў яшчэ нешта з гэтага спісу, але я кажу, не маю перед вачыма спісу, так зараз у галаву нічого не прыходзіць. Падтрымліваю вас таксама як чытач. І як чытач «Па што ідзеш, воўча», і як чытач «Райцэнтра». Не магу аб'ектыўна меркаваць, бо я быў рэдактарам кнігі Артура Кліннава «Локісаў», але ён, мне здаецца, таксама адметным такім крокам, адметным фактам актуальнай нашай літаратуры, нават формай прагнозу того, што закруцілася ў нас у апошні год. Таня, што табе траплялася? Ну, я тут повинна повиниться, потому что я у верынікі таких организационных обовязков не поспеваю прочитать сёлетний спіс Гідройца, и спадзяюся, что мне удастся хотя бы короткий спіс прочитать и потешиться им. Ну, и для меня это в пэўным сэнсе выбор экспертов, якому я доверяю, короткий спіс по всех премиях. Ну, вот, на жаль, это то, чем я на сегодняшний день не могу задовольваться. Пакуль што не маю як і не маю як выказацца. Але з іншага боку, сапраўды, для мяне гэта пэўная індульгенцыя, у тым сэнсе, што калі мяне пытаюцца, таму што я тут выступаю яшчэ як адна з арганізатарак прэміі, а часта вельмі арганізатараў схільныя абвінавачваць у тым, што, маўляў, все падзелена загадзя і все вядома, хто будзе, правда, яшчэ амаль ніхто ніколі не ўгадаў, які там будзе расклад насамрэч. Вось, як бы я ідэальны ў гэтым сэнсе арганізатар, які не чытае і не мае. Ты бессторонняя, да? Бессторонняя. Мяне можна абвінаваціць толькі ў тым, што я не ведаю. Я выбіраю так вот, як вы пераможцаў, калі ўжо пачынаць абвінавачвацца мяне. Так. Шчыры дзякуй, дарагія калегі. Падсумоўваю, що ўжо трэцяе. Падказваюць шаноўныя арганізатары, дарэчы, не стамляюся дзякаваць дапамозе падчас нашых стрымаў і эфіраў Дар'і Белькевіч, якой не бачна на экране, якая каардынуе нашу працу і адказвае за тое, як зараз вещалі у эфіры. У чацвер падказвае на чакайце, гэта значыць беспасрэдна паслязаўтра новых навінаў ад журы прэміі Гідройца. Будем спадзявацца. Шорт-ліст, наколькі я не памыляюся, спадзяюся, што ён не расчаруе заўзятараў і чытачоў літаратуры. А падсумоўваючы, вось ужо трэцяя дыскусія адбываецца у нас. Ігор Бабков у сваёй уступнай лекцыі паставіў пытанне пра адпаведнасць, неадпаведнасць патрона літаратурнай узнагародзе, і шквал канструктыўнай крытыкі было прагаворана на прадмет жаночага ці не жаночага аблічча прэміі Гідройца. І сённяшнія як бы пытанні
на предмет недостатковой адпаведнасці сваім абвешчаным аптымістычна 10 гадоў мэты. Слухайте, мы доживаем до сталости, мы спраўджваем свое існаванне незручнымі пытаннямі. Мне здаецца, слабакі сабе такога дазволіць не могуць. Гэта знак відавочна росту у тым ліку і патрабавання да саміх сябе. Дзякуй за неабыякавасць, чакайце навінаў, будьце з гідроіцем і будьце з беларускай літаратурай, якую ліквідаваць немагчыма. Яна з намі, яна мы, пакуль мы гэта любім, мы гэтым займаемся, прысвячаем гэтаму час, натхнення і ўсё астатняе. Шчыры дзякуй, з намі былі, могуць быць закадравыя апладысменты, журналіст і перакладчык беларускай літаратуры Ян Максімюк. Дзякуй, калі ласка. З намі быў журналіст, літаратар, пісьменнік, культавы рэдактар, якога можна згадваць у адным таварыстве з гідроіцем, Сергей Дубавец. Дзякуй за сённяшні. Дзякуй. З намі была адна з галоўных арганізатараў таго, што мы сёння маем у беларускай культуры, намесніца, першая намесніца старшыні беларускага пэна, паэтка Тацяна Літвань. Андрей Хаданович, як модератор, дякую вялікі. І я думаю, што мы ўсе мелі б магчымасць сёння выказаць слова салідарнасці і падтрымкі Саюзу беларускіх пісьменнікаў, які быў ліквідаваны напрыканцы мінулага тыдня. Адзін з нашых суарганізатараў. Вот просто слова ім падтрымкі і спадзяванне, што ўсе мы яшчэ зможам дзейнічаць афіцыйна ў нашай краіне. Усе мы на беразе вялікага раману ракі, рака цячэ, мы глядзім, мы чакаем, хто праплыве паўз нас неўзабаве. А пакуль, дарагі Барыс, дарагія калегі, безумоўна, мы з вами, мы адно цэлае, мы незалежная беларуская літаратура. Трымаймася і робім сваё. Шаноўныя гледачы, дзякуй, што былі з намі. Да наступных